Я магу у сябе на тэлефоне адкрыць гэты YouTube і на 3 хвілінкі даць яму вось гэтую тэорыю, якая яму патрэбна. І падлетак такі кажа: «О, так вы на YouTube, вы ютубер?» Я кажу: «Ну так, я ютубер». Супер. Такі дадатак вельмі карысны, я лічу, нават карысней, чым таролагі. Я даю інструкцыі іншага кшталту, як зрабіць сваё, як сябе выразіць. Вы малюеце тое, што б хацелі ўвасобіць, так? І многае ўвасабляецца. Я штогод з'яўляюся арганізатарам выставы скетчбукаў, якая праходзіць у Мінску у траўні. Вы таксама можаце прыняць удзел. Ты павінен ведаць кампазіцыю, ты павінен ведаць перспектыву, ты павінен гэта ведаць, а пасля ты можаш ад гэтага адмовіцца, як Пікаса. Добрый дзень. Вы на канале Меркаванне, і мы працягваем абмяркоўваць розныя актуальныя тэмы, у тым ліку такія, якія хвалююць кожнага з нас. Сённяшняя тэма не выключэнне. Так, сапраўды, не выключэнне, і тэма вельмі цікавая. Мы будзем гаварыць пра жывапіс, пра мастацтва, пра тое, як зацікавіць гэтымі накірункамі дзяцей і падлеткаў. У студыі мы сустракаем Вікторыю. Вікторыя, прывітанне. Прывітанне, Алла, Надзея. Вікторыя, вы цудоўны мастак, вы цудоўны педагог, і самае галоўнае, што вы адчуваеце тыя падыходы, якія неабходны, ось мне падаецца, неабходны, каб зацікавіць сучасных дзяцей і падлеткаў той справай, якую любіце вы. Жывапіс, мастацтва. Вось, на ваш погляд, якія падыходы сёння важныя і неабходныя? Ну, дзякую, па-першае, за камплімент. Сапраўды, я спадзяюся, што так і ёсць. Так і ёсць. Нешта адчуваю, але больш усё ж такі кожны раз гэта, кожнага года гэта нешта новае, і даводзіцца намацваць, нібыта ў тумане, у такім усё ж такі, што трэба. Бо ўсё мяняецца кожны год, усё нешта рознае. То вось у нас новае было праз колькі гадоў таму былі ці скетч-маркеры, пачалі падлеткі набываць, і трэба было ўжо неяк свае праграмы да гэтага падрыхтоўваць. Вось яны перад вамі, калі вы яшчэ не бачылі. Вось гэтыя яны любяць, так? Гэта вельмі зараз модна, клёва, так, сучасна. Ёсць плюсы, ёсць мінусы гэтага матэрыялу. Даводзіцца таксама уваходзіць у YouTube, записывать онлайн, у том ліку нейкія урокі. У TikTok. У TikTok таксама. Вось усе гэтыя сродкі таксама скарыстоўваю, як іх толькі магу, як колькі ёсць часу, гадзін, 24 толькі ў сотнях гэтага мала, не хапае, але нешта. А вось сапраўды я заўважыла, гляджу вашы выпускі таксама, што вы пашыраеце сваё прадстаўніцтва, так, у Ютубе, у TikTok, у іншых сацыяльных сетках, таму што сапраўды для маладых людзей, для падлеткаў гэта важна, каб вы былі там, каб матэрыял ім падаваўся менавіта так. Так, прасцей да іх дагрукацца. Сапраўды, нават калі падлеткі да мяне на заняткі прыходзяць, і нешта я пачынаю ім распавядаць, я згадваю, што ў мяне ж гэта ёсць ужо запісаны урок. І я такая, пакуль я з іншай групай нешта размаўляю, а вось гэта я бачу, што яму не хапае вось гэтага маленечкага блоку. Я магу у сябе на тэлефоне адкрыць гэты YouTube і на 3 хвілінкі даць яму вось гэтую тэорыю, якая яму патрэбна. І падлетак такі кажа: «О, так вы на YouTube, вы ютубер?» Я кажу: «Ну так, я ютубер». Супер. То бок такія новыя тэхналогіі таксама дапамагаюць нейкім чынам адкрыць свету мастацтва. Вікторыя, у мяне такое пытанне. Глядзіце, усе мы, асабліва дарослыя, ну і вось падлеткі, мы таксама, можна сказаць, такія больш-менш дарослыя людзі, карыстаемся ў сваім жыцці такім прынцыпам карыснасці. Калі вось для сучаснага чалавека, калі мы так спяшаемся і часам все бягом, навошта займацца ўвогуле жывапісам? Навошта вось гэтым вось час свой займаць? Цікавае пытанне. Нават можам зараз з Ютуба перанесціся ў Інстаграм. Калі мы ўжо пра соцсеткі пачалі размаўляць, там агромнае мноства жанчын, вось гэта моя аўдыторыя нумар 2, агромнае мноства жанчын, якім 30, 40, 50 плюс і так далей, якія занятыя сваім унутраным светам, якія хочуць неяк сябе у чымсьці праявіць апроч іх штодзённай працы.
якія хочуць пазнаць сябе. І шмат вось гэтых таролагаў, нумаролагаў, і ўсё гэтага сапраўды вельмі шмат, і гэта карыстаецца попытам. І мастацтва побач з таролагамі, нумаролагамі гэта такі дадатак вельмі карысны, я лічу, нават карысней, чым таролагі. Чым? Бо сапраўды, калі ты малюеш, ты выражаеш сябе. Я лічу, для душы і для свайго усведамлення сябе гэта больш карысна, чым гадаць па картах. Ну, гэта маё такое меркаванне. Але ж вельмі хочацца, каб выкласці, напрыклад, у той же Інстаграм нейкі свой малюнак, намаляваць прыгожа. Так. А калі ж я не ўмею маляваць прыгожа? А вось так не атрымліваецца. Так. Тут таксама ёсць две такія плыні, з якімі я плыву супраць гэтай плыні, бо жанчыны хочуць намаляваць прыгожа. Яны хочуць атрымаць відэаурок, дзе яны пашагава, паэтапна намалююць адну і тую ж карцінку, пасля яны яе выкладаюць, і ўвесь Інстаграм забіты аднымі і тымі ж карцінкамі вось гэтымі. І я гэта разглядаю так, яны, мабыць, атрымалі нейкую асалоду ад самого працэсу, але ўсё роўна, гэта ж прынтер. Ну, хіба не адчуваеш ты сябе прынтарам, калі ты робіш вельмі прыгожа. Ты сам так не зробіш, зразумела. Але ёсць пашагавы бясплатны, там шмат гэтага контенту, таксама пашагавыя гэтыя інструкцыі, яны малююць, у іх усіх атрымліваецца аднолькава. А я запрашаю людзей для таго, каб яны ўсё ж такі, можа, не так прыгожа рабілі, але нешта сваё. І я даю інструкцыі іншага кшталту, як зрабіць сваё, як сябе выразіць. І гэта, на мой погляд, больш цікава, нашмат больш цікава. Вось калі ўжо усведомлююць гэтыя мае улюбёныя жанчыны, тое, што гэта больш сапраўды для іх унутранага свету дапамога, а не толькі проста перамалёўваць тое, што ім прапанавалі, вось паэтапна і атрымаць нейкую карцінку. Што з ёй пасля рабіць? Гэтых карцінак ужо ў Інстаграме проста мора, безліч. А яшчэ вось, Алла, ты запытала, якая карысць ад гэтага можа быць, так? Нам Вікторыя паказала адзін са сваіх вось гэтых скетчбукаў, вельмі цікавы, гэта пра ўнутраны свет, пра жаданні і якраз пра тую самую карысць. Вікторыя, я ведаю, што вы малюеце тое, што б хацелі ўвасобіць, так? І многае ўвасабляецца. Ну, не то, што многае, але я думаю, усе ўжо ведаюць пра такую калаж жаданняў, карта жаданняў. Ось у мяне скетчбук жаданняў. Я думаю, што калі ты не проста выцінанку нейкую робіш і наклеіваеш калаж, а калі ты гэта яшчэ намаляваў, няхай гэта ўжо не так можа быць дасканала, няхай гэта нешта тваё, але калі ты прапусціў гэта праз сябе, гэта працуе сапраўды. Ось мой скетчбук. А што ўвасобілася? Цікава. Давайте распавяду пра тое, што адбылося. Ось, напрыклад, я малявала такую чарапаху. Хацела, у меня такая была мара невялічкая, пра тое, каб сустрэцца вось з такой чарапахай насамрэч у жыцці. І намалявала гэта 18.09.2018, а адбылося 3.01.2019, калі мы з дачкой былі ў Турцыі і ў аквапарку. Слухайте, малюнак, ён такі, як і фота. Ты увасобілася адзін у адзін. Таксама гэта была менавіта гэтая чарапаха, вось што дзіўна. І мы былі там адны, там нікога больш не было, было вялікае такое шкло, і праз гэта шкло чарапаха проста з намі так, яна туды-сюды плавала, то сапраўды, і нават не адразу гэта зразумела, што вось я ж гэта малявала. А пасля, калі я ўжо прыехала домой, паглядзела гэтыя здымкі, такая, гэта ж тая чарапаха, якую я намалявала. Пакажыце яшчэ што-небудзь. Яшчэ што-небудзь, давайте. Давайте распавяду пра свайго сабачку. Вось яшчэ, напрыклад, марылі мы таксама паплаваць з дельфінамі. Такі у нас нейкія марскія мары такі. А пасля я даведалася, што да дельфінаў неяк там дрэнна ставяцца ў дельфінарыях. Можа, не дрэнна, але там мала яны жывуць, што гэта не экалагічна, што гэта падтрымліваць не варта, вось такое. І аднойчы нам прапанавалі паплаваць з тунцамі, калі мы былі ўжо ў Іспаніі. І вот мы згадзіліся, і гэта было трошачкі так страшна, троху страшна. Бо яны сапраўды вялікія, гэта дзікія рыбіны, яны 2,5-3 і больш метраў. І не такія, мабыць, разумныя. Яны зусім неразумныя, але адзінае, што яны не кранаюць адзін аднаго, нават калі яны плывуць вось такім касяком вялікім, яны ніколі не кранаюць адзін аднаго і ніколі не кранаюць людзей. І вось там такія велізарныя сеткі проста ў моры. Як сетка, як халадзільнік, дзе захоўваюцца гэтыя тунцы, іх пасля ядзяць. Іх дасылаюць у рэстараны і гэтак далей.
Вось. І яны просто плаваюць на глыбіні 30 метраў недзе там унізе. А каб яны падняліся наверх да турыстаў, на турыстаў скідваюць мелкую рыбёшку. І вось тут такі момант. Мы не адразу зразумелі, што будзе адбывацца, але калі на цябе падае рыба, вось тут, ты пасля ўжо разумееш, што праз колькі секунд, хвілін, вось тут будзе тунец праплываць, 3-метровы тунец. І ён праплыве, з'есць эту рыбу, это нібыта ты ў такіх акулярах 3D рэчаіснасці. Але гэта не 3D, это рэчаіснасць. Але не дакранецца. Не дакранецца. Але ўсё роўна, калі падала пасля ўжо рыба сюды, мы рыбу эту адштурхоўвалі, каб ён трошачкі далей праплыў. Ясна. Але гэта было незабывальная такая падзея, сапраўды варта таго, каб паспрабаваць. Ну, вось яшчэ... Ой, які малюнак! Я думала, што калісьці, можа быць, аднойчы я завяду сабачку, але неяк не рашалася на гэта. Вось. І я думала, што такі маленечкая будзе сабачка, вось такая, такая, зусім такая вось. Сумочку, кубачку такая. Да, кубачку такая. А пасля здарыўся ковід, і я, вось гэта мы сядзелі дома, карантын, і я, сказала, окей, трэба паспрабаваць. Всю інфармацыю всю прачытала і выбрала. І вось чаканне і вось рэчаіснасць. Вось такі у меня лахматы сабачка, зусім не падобны на эту чихуахуа. Але мы вельмі шчаслівыя, што яго набылі. Ён сапраўды член нашай сям'і. А некаторыя жаданні пакуль яшчэ не спраўдзіліся? Тут шмат неспраўджаных жаданняў. Ну добра. І што ёсць над чым працаваць. Добра, мы вам жадаем, каб яны ўвасабляліся. Так што добры спосаб уасаблення сваіх візуалізацыя і рэалізацыя. Гэта толькі адна з карысцю, толькі адна. А насамрэч іх шмат. Мы таксама ведаем пра тое, што вы падтрымліваеце усялякія ідэі мастакоў па ўсім свеце, калі ёсць такая магчымасць. І вось другі ваш скетчбук, ён якраз пра тое, вельмі цікавы таксама. Гэта такая прапанова мастакоў па ўсім свеце, каб людзі, менавіта ў кастрычніку гэта адбываецца, маглі дзяліцца сваімі такімі творчымі ідэямі і напрацоўкамі. Як усё адбываецца, Вікторыя? Даецца слова, так, нейкае? Я распавяду трошечкі, але, па-перше, хочу вашу увагу звярнуць на тое, што ў мяне на маіх скетчбуках тут такое, вось такія стікеры. Гэта я штогод з'яўляюся арганізатарам выставы скетчбукаў, якая праходзіць у Мінску у траўні. Гэта ўжо 3 разы ўжо гэта выстава адбывалася. І з усёй Беларусі людзі перадаюць свае скетчбукі. Вы таксама можаце прыняць удзел, намаляваць скетчбук. Да траўня яшчэ шмат часу. А сёлета таксама плануеце, так? Так, натуральна. Мы прымаем усіх, і прафесіяналаў, і аматараў. Нейкі мінімальны адбор я праводжу гэтых скетчбукаў. Мінулым годзе было 160 экспанатаў, гэта было з Віцебска, з Барысава, з Гродна, нам перадаюць, дасылаюць. Пасля, зразумела, трэба іх забраць будзе. Але гэта таксама можна узнаць на сайце на нашым zebraart.by. Але гэта ўжо асобная размова. Яшчэ адна карысць. Калі вы малюеце, вы можете гэта паказаць. Я вельмі доўга думала, як ўсё ж такі зрабіць, як паказаць, бо асноўная праблема гэта вось такі скетчбук, калі хтосьці чалавек, дрэнны чалавек зайдзе, ён жа можа это кішэню пакласці. І вось колькі гадоў, гады 2, я просто думала над тым, як гэта можна ажыццявіць. І адзіны вынік быў, адзінае, што заставалася, гэта даглядальнік выставы, які там знаходзіцца, і такім чынам ён ахоўвае, так, ахоўвае. Бо шмат цікавых скетчбукаў, і зразумела, што іх трэба ахоўваць. Яны такія вельмі асабістыя. Так, шкада будзе такое нешта згубіць. І на кожным скетчбуку гэта нумар. Па гэтым нумары наведвальнікі выставы могуць прагаласаваць. Мы праводзім галасаванне. І таксама можна ўбачыць, хто ж намаляваў, бо гэта сапраўды вельмі цікава. Бо у нас самы дарослы удзельнік 86 гадоў быў мужчына. А самы малы, я бяру з 12 гадоў. Там вось такіх некалькі 12-гадовых і такіх вельмі дарослых. То есть розныя абсалютна. Вікторыя, мы сказалі пра цудоўную такую выставу, якая плануецца, выстава скетчбукаў, але маё пытанне было пра Inktober Fest, я называецца, ці проста Inktober? Нет, проста Inktober. І з рознымі лічбамі. Сёлета гэта Inktober 2021. І гэта з 2009 года ладзіцца гэты, это челлендж сусветны. Мастакі з усяго свету сапраўды удзельнічаюць. Таксама пачаткоўцы самы розны ўзровень.
Сутнасць гэтага челленджа ў тым, што даецца 31 тэма па адной тэме на кожны дзень. І мастакі малююць кожны дзень нейкі скетч. Адзіная умова – гэта тое, што это павінна быць чорна-белая выява, ці з мінімумам колеру. То бок гэта не жывапіс, гэта не акварэльны скетчынг нейкі. Гэта павінна быць сціплая па колерах. Ну і, натуральна, гэта не діджитал, гэта ад рукі намаляваныя. Ну, зараз ужо і діджитал выкладваюць, але больш ад рукі ўсё ж такі малююць. І кожны дзень гэта нейкае слова, нейкая тэма. Напрыклад, я так паказаць, тэма вузел была, так? І мастакі малююць не проста сам вузел, ну, пачаткоўцы можа і проста вузел намаляваць, але сэнс тут у тым, каб ты нейк перасэнсаваў гэта, каб ты нейкае сваё паняцце ўклаў. Напрыклад, я намалявала такі вузел, калі людзі расстаюцца, у мяне такая асацыяцыя нарадзілася, хаця зараз гэта мне не блізка, людзі адразу пачалі пісаць, спачуваць, што у вас вы разводзіцеся. Я кажу, не, гэта ўжо не актуальна, але моя асацыяцыя была такая, бо мастак усё прапускае пра сябе. Калісьці гэта са мной было таксама, але я гэта нейку спрыняла, на нейкую паліцу паклала, і зараз, калі я пачула вузел, я зрабіла асацыяцыю з вузлом лёсу, які зацягваюць двое на сваіх лёсах, калі яны выходзяць з гэтых адносінаў, і кожны працягвае цягнуць частку гэтай бруднай часта вяроўкі да сябе. І яны нешта выносяць, яны нават не ведаюць гэта, але яны ўсё роўна выносяць гэтую частку, і вузел зацягваецца, і на іх лёсах такі атрымліваецца рубец, такі вузел. Такой вузел. Таксама шмат іншых словаў, напрыклад, воран, таксама людзі па-рознаму, spirit, потому што ўсе тэмы англамоўныя, але ж гэта і пераклады на нашу мову існуюць. У маім інстаграму таксама ёсць усе гэтыя тэмы, і ёсць прапановы і пашагавая інструкцыя, як узрадзіць сваю фантазію, як яе абудзіць. Бо проста маляваць вузел ці проста ворана, гэта, натуральна, не зусім будзе па-інктобраўскі. Ну, і я распавядаю, як гэта зрабіць, а таксама мой онлайн-курс таксама падштурхоўвае людзей на іх асабістую творчасць. Не проста перамалёўваць, там не будзе такога, што як намаляваць такую прыгожую карцінку, ці як намаляваць такі прыгожы чайнічак. Так, гэта пачатак працы, гэта ўжо скончана. Там няма такога, як у большасці онлайн-курсаў. Вам такая карцінка, і вы намалюеце праз 3 гадзіны такую карцінку. Не, там такога няма. Там ёсць нейкія інструменты, якія атрымліваюць людзі, і яны могуць самі вырашаць, што ім маляваць. У іх фантазія абуджаецца, і яны атрымліваюць навыкі, як зрабіць тое, што они захацяць. Захацелі чарапаху намаляваць, такую намалявалі. Я лічу, гэта ценна. А вы лічыце, можна навучыць кожнага чалавека, які хоча маляваць, ці не, ўсё ж такі? У нейкай ступені можна кожнага. Зразумела, не кожны будзе такім мастаком, сапраўды, але ў нейкай ступені можна кожнага. А тады каштоўнасць вашых онлайн-курсаў у тым, што вы даеце інструменты, так? І хочаце абудзіць крэатыўнасць, чалавечую? Так і ёсць. Але гэта тады павінен быць нейкі ўжо больш такі ўзровень прафесійны, можа быць? Гэта не зусім для пачаткоўцаў. У мяне 2 аўдыторыі, якім можа быць гэта цікава. Первая – гэта жанчыны, якія малююць і даўно ўжо змалёўваюць. У іх ёсць пэўны навык, але яны баяцца перайсці да асабістага малявання, да асабістай творчасці. Навык, як змаляваць, у них ёсць. Але яны баяцца пачаць рабіць штосьці, бо яны не ведаюць, як закампанаваць нейкі прадметы ў лісце, яны не ведаюць, што маляваць, і гэтак далей. І другая аўдыторыя – гэта падлеткі, якія хочуць стаць прафесійнымі мастакамі-ілюстратарамі. І іх праблема, калі я атрымліваю іх скетчбукі на выставу, да мяне шмат прыносяць падлеткаў, гэта гартаеш скетчбук, там дзяўчынка, дзяўчынка, кукалка, дзяўчынка, дзяўчынка. Пасярэдзіне ліста проста белы аркуш, і там дзяўчынка намалявана. Можа, гэта нейкі персанаж, можа, ім здаецца, што гэта цікава, але гэта адно і тое ж заўсёды. Яны не ведаюць, як зрабіць паўнавартасную ілюстрацыю з заднім планам, як зрабіць, паказаць стасункі персанажаў. Яны проста малююць іх заўсёды наўпрост у камеру, нібыта партрэт, яны пазіруюць так, і яны ўсюды, нават калі іх двое, яны абодва глядзяць так, наўпрост.
яны не ведаюць, як павярнуць гэты персанаж, як яго пасадзіць, каб ён не проста сядзеў вось так, але бачу, што сядзіць так, каб ён сядзеў неяк сапраўды, рэальна, як проста людзі сядзяць. Вось. Ну і таксама кампазіцыя. Нават ніхто не ведае, што такое кампазіцыя, але без яе вось не будзеш мастаком. Вось такая. Вікторыя, а ці можете вы падзяліцца нейкімі канкрэтнымі вынікамі? Вось, напрыклад, дзіця або падлетак займаліся, а потым паступілі, куды яны хацелі з вашай дапамогай, з вашымі ведамі? Ну, зразумела, гэта ўжо больш не пра онлайн-курс, а гэта больш пра мае студыі, якіх у Мінску две, «Зебра» і «Зебрык». Вось там, сапраўды, я рыхтую для паступлення. Гэта трошачку іншая гісторыя, бо зараз існуе такое меркаванне, што можна стаць мастаком без адукацыі. Вось для тых, хто хоча адразу навучыцца і адразу, бо сапраўды это можна зрабіць. Ёсць дзве плыні. Перша, ты ідзеш, вучышся ў мастацкую школу, ці вось у студыю да мяне, ці якую яшчэ. Пасля ты паступаеш у коледж, пасля ў інстытут ці універсітэт, і зараз папулярна за граніцу паступаюць мае таксама выпускнікі маіх студый. Вось. Але існуе і іншы шлях, зусім кароткі. То бок ты шмат малюеш, ты нейкі онлайн-курс бярэш, адзін, другі, трэці, там спачатку проста навучыцца маляваць і кампазіцыю, і пабудаванне, там перспектыву, вось тое, што ў маім курсе. Пасля ты бярэш діджитал-курс, як гэта ўжо увасабіць, і ты можаш адразу выкладваць свае ілюстрацыі, калі ў цябе атрымліваецца. Гэта не перашкаджае, і адно другому не перашкаджае. Мае вучні, якія ідуць у паўнавартасную адукацыю, яны таксама могуць так рабіць. Але калі ўжо час змарнаваны, ці тебе 25 гадоў, у тебе ўжо адукацыя бухгалтар, а ты лічыш, што ты мастак, то ты можаш пайсці змяніць свой лёс. Гэта таксама магчыма. Ось. І тады яны ўжо, напрыклад, выкладваюць на які-небудзь сайт типа Behance, як сваё партфоліо, як мастака. Табой могуць зацікавіцца, але гэта складаны путь. Ён такі цяжкі, бо у тебе ўсё роўна будзе не хапаць такой адукацыі паўнавартаснай, але трэба нейкімі тады ўжо урыўкамі дзесьці яе набываць. У інтэрнэце, якіх-то кароткіх больш курсах. І больш тады ўжо такую плыню вузкую для сябе выбіраць, і свой стыль фарміраваць, і ў гэтым вузкім больш накірунку прадвігаць сябе як мастака. Таксама праз сацыяльныя сеткі, пра розныя сайты і гэтак далей. А яшчэ пра тое, што можна змяніць накірунак дзейнасці, я б хацела ўзгадаць пра тое, мне вельмі зацікавіла вось неяк я даведалася пра гэта, не сёння, даўно, але вельмі прыемна было, цікава. Вы працавалі раней у рэкламным бізнесе, так? І шмат вось у гэтым накірунку. А потым так змянілі жыццё. Мастацкія гэтыя навыкі, яны, канешне, прыйшлі сюды, але так змянілі ўсё ж, што сталі педагогам, што адкрылі адну сваю школу, потым другую. Так вось ішлі і за сэрцам, і за патрабаваннямі вучняў. Так і ёсць. Калі б мне ў 18 гадоў сказалі, што я буду выкладаць мастацтва, я б не паверыла ні ў жыцці. Я сказала, ніколі. Вось, я вучылася на дызайнера, і я працавала як дызайнер. У мяне спачатку было дызайнерам, пасля арт-дырэктарам наёмным, пасля ўжо сваё агенцтва рэкламнае адчыніла. І было больш-менш нічога, я зарабляла грошы на гэтым, у мяне былі там калегі, якія на мяне працавалі. А пасля я нарадзіла дачку, як у шмат якіх жанчынаў пасля гэтага нешта ў галаве пераварочваецца. Па-першае, агенцтва не змагло паўнавартасна без мяне працаваць. Па-другое, было чарговы крызіс у дзяржаве. Вось, і я агенцтва расфарміравала, працягвала дома працаваць як дызайнер. Пасля мяне моя сябраўка папрасіла паработаць яе дачкой, падрыхтаваць яе да паступлення, бо у мяне паўнавартасная адукацыя мастацкая. Гэта Мінскі Глебаўскі коледж зараз, раней гэта была мастацкая вучэльня, і універсітэт. То бок, у нас рыхтуюць, калі ты мастак, то ты можаш усё, пачынаючы з партрэта і закончваючы там дызайнам. Вось, калі ты паступаеш недзе за граніцу, там ты дызайнер і толькі дызайнер. Партрэты ты не будзеш маляваць, калі ты ўжо сам толькі не это. Вось, і я пачала рыхтаваць яе да паступлення. Пасля нехта яшчэ суседка дазналася, што гэта я ў сваёй кватэры рабіла. Таксама сына папрасіла. І так нейкая сарафанная радыё спрацавала, што я пачала працаваць
таким этим рэпетытарам. Нават ездзіла да кагосьці. І пасля ўжо стала так шмат вучняў, што мне давялося адкрыць якую студыю. Пасля адна я пачала не спраўляцца, давялося яшчэ расшырыцца. Гэта ж вельмі складана, напэўна, вучыць мастацтву. Кожны ж можа сказаць, ну, вось намаляваў так, я мастак, я так бачу. Дзякуй за пытанне. Сапраўды, зноў-такі ёсць дзве плыні ў гэтых накірунках у арт-студыях. Першыя арт-студыі, якія падтрымліваюць вось тое, што вы сказалі, да якіх прыходзяць маці з дзецьмі, і яны кажуць, ваша дзіцё ўжо мастак, яно пры нараджэнні ўжо мастак, хай яно робіць тое, што яно хоча. І там ані і рукамі, і нагамі, і паплаваць у фарбе, там усё. І, о, это кайф. Другі накірунак – это вучыць. І мой накірунак гэта я вучу сапраўды, бо гэта ўсё добра паплаваць у фарбе, гэта арт-тэрапія. Я згодная з гэтым. Таксама это клёва. Але гэта нічога агульнага не мае з вось гэтым шляхам мастака. Ты павінен ведаць кампазіцыю, ты павінен ведаць перспектыву, ты павінен гэта ведаць, а пасля ты можаш ад гэтага адмовіцца. Як Пікаса, як вялікія мастакі. Яны спачатку гэта вывучылі, а потом сказалі, не, гэта не для мяне, я хочу тварыць тое, што я хочу. Але спачатку вывучыць. Я лічу, што так. Вы патрабавальны педагог, так? Ну, я магу і так. Калі да мяне прыходзіць, я кажу, ты мне скажы, тебе вучыць ці адчапіцца? Калі адчапіцца, я магу просто советовать, я парады магу даваць, ты можаш мяне слухаць, можаш не слухаць. Моя задача тебе гэта распавядаць і даводзіць да цябе гэта. А калі ты не хочаш, ну паступова дзеці разумеюць, што ага, тут я зрабіў нешта не то, атрымалася, я не паслухаў, тут не паслухаў. А ну давай-ка я паспрабую паслухаць. Ну то бок я такім шляхам не наўпроставым падыходжу. Вікторыя, дзякуй вялікі. Вельмі было у вас прыемна слухаць і такія цудоўныя думкі і меркаванні. Дзякуй за тое, што сёння вы знайшлі час і прыйшлі да нас у студыю. Дзякуй, што запрасілі. Запрашайце яшчэ. Абавязкова. Дзякуй, Вікторыя. Сябры, ну калі вам захацелася раптам узяць алоўкі ці фарбы ў рукі, нешта намаляваць, І вось такія класныя штукі. вы ведаеце, да каго звяртацца, да каго за парадамі ці проста за урокамі, онлайн-урокамі і не толькі. Абавязкова пакідайце свае меркаванні ў каментарыях. Для нас яны вельмі важныя і каштоўныя. Стаўце лайкі і націскайце званочак, каб не прапускаць нашы новыя відэа і цікавыя сустрэчы. Усім удачы! Усяго добрага!